Вітаю спадарства. Вось такі з мяне палітык, які забыўся правесці прадвыбарную агітацыйную праграму з заклікам, каб галасавалі менавіта за нашу партыю. Таму, карыстаючыся момантам, хачу папрасіць, галасуйце за партыю незалежныя беларусы. Чаму менавіта за яе? Ну, а за каго? Калі без жартаў, спадарства, я паставіў перад сабой мэту, я адчуў давер. Мэта – гэта пабудаваць аўтарытэтны, празрысты, шчыры палітычны орган. Калі атрымаецца, то праз 2 гады будуць перавыбары, і туды ўжо прыйдуць, я спадзяюся, адэкватныя людзі, разумныя, якія разумеюць у тым, у адным з некалькіх накірункаў, якія неабходны дзеля таго, каб будаваць новую Беларусь. Эканоміка, стасункі з суседзямі і так далей, і так далей. Вось, я ўжо, шчыра кажучы, гэтая палітыка мне не вельмі падобаецца, асабліва з такой дэмакратыяй, калі лепей не каментаваць, а то перайду на мат. Я спадзяюся, у нас усё атрымаецца. У нас атрымаецца зрабіць з Каардынацыйнай рады сапраўдны кіраўнічы палітычны орган. Ну, а праз 2 гады, можа быць, станем і парламентам. Да перамогі разам. Жыве Беларусь! Слава Украіне!